Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і абмяркоўваць сённяшнюю сітуацыю ў свеце і не толькі, у першую чаргу праз прызму нашу беларускую. Мы сёння будзем з нашай госцейкай, сяброўкай пашыранай рады беларускага аб'яднання ў Германіі разам, каардынатарка фестывалю Мінск і Мінга, супрацоўніца універсітэта ПАСАУ Хрысціна Дарапей. Добрый дзень, спадарня Хрысціна. Дзень добры. На фоне ось агульнага пагаршэння міграцыйнага заканадаўства ў шмат якіх краінах Еўрасаюза, рашэнне, якое было колькі часу таму прынятае уладамі Германії, падаецца таким не вельмі значным. Але ў той жа час вось гэта рашэнне прыпынення выдачы гуманітарных візаў, яно у пэўных сітуацыях вельмі балюча можа адбіцца на чалавеку. Калі табе тэрмінова трэба, умоўна кажучы, там выехаць з краіны і апошняя надзея атрымаць гуманітарную візу, а тут вось такая сітуацыя. Увогуле, конечно, да, гуманітарныя візы не спынілі выдачу усіх. Але мы говорим про беларусаў, як яно закранула беларусаў. Але агульна пакуль што, Хрысціна, а ўвогуле, што стала нагодай, прычынай, падставай для такога рашэння ўраду Нямецчыны? Сапраўды, надоечы я зразумела, што вось ужо 100 дзён было у новага канцлера Фрыдрыха Мерца. Гэтая навіна прыйшла не такой заўважнай, як тыя самыя 100 дзён Дональда Трампа, таму што Мерц не так шмат абяцаў, і па факце не так шмат выканаў за гэтыя 100 дзён. Таго эканамічнага цуду, які ён нам абяцаў, у Германію ўсё яшчэ не здарылася, і іншых істотных рашэнняў прынята не было, акрамя хіба што вось гэтага пункту пра міграцыю. Таму што цяперашняя партыя, якая пры ўладзе з найбольшай колькасцю галасоў трапіла ў парламент, хрысціянскія дэмакраты, яны ішлі якраз такі такой антымігранцкай рыторыкай, з рыторыкай пра прыпыненне нейкай нерэгулярнай міграцыі ў Германію. І адным з іхніх пунктаў у кааліцыйнай дамове было якраз такі прыпыненне добраахвотных праграм прыёму. І ў дужках стаяла, напрыклад, Афганістан. То бок Беларусь там не ўзгадавалася, і я так разумею, што гэты пункт у першую чаргу быў накіраваны ў бок мігрантаў з мусульманскіх краінаў, але прытрымліваючыся гэтага пункту, яны зараз прынялі рашэнне пра прыпыненне, пакуль што часовае, усіх праграм, якія хоць нейкім чынам прымаюць мігрантаў з іншых краінаў не на падставе нейкай працы, вучобы і гэтак далей, а вось менавіта на гуманітарных падставах. То бок, першае, што я хачу адзначыць, гэта не поўнае сканчэнне выдачы візаў беларусам, гэта прыпыненне выдачы ўсіх гуманітарных візаў усім людзям, якія маглі б раней прэтэндаваць на іх. То бок, у нашай канкрэтнай сітуацыі гэта значыць, што калі вы знаходзіцеся па-за межамі еўразвязу, вы падацца пакуль што на гуманітарную візу не можете, таму што проста прыпынены прыём заявак. Аднак ёсць такая інфармацыя, што ў адзінкавых выпадках, калі вось прыём гэтага уцекача можа адпавядаць інтарэсам Германіі, ўсё ж такі можа быць зроблена нейкае выключэнне. Больш падрабязна, умоўна кажучы, ты не толькі ад пераследу лукашэнкаўскага рэжыма імкнешся выехаць з Беларусі і патрапіць у Нямецчыну, але ты і уяўляеш сабой нейкую там карысную ці каштоўную асобу, ці кампетэнцыю маеш для Нямецчыны. Так. І мне здаецца, што якраз такі для беларускага кейса гэты пункт даволі слаба аплікуемы. Але ўсё ж такі такая рэгуляцыя ёсць. Але тым не менш, для шэраговых людзей, якія будуць намагацца атрымаць гуманітарную візу, на дадзены момант гэтая опцыя зачыненая. Ці зачыненая яна назаўжды, мы сказаць не можам, таму што зараз гэта прыпынена, і зараз вось арганізацыі кшталту разам ці лібарэка актыўна займаюцца тым, каб адвакаваць інтарэсы вось палітычных уцекачоў, людзей, якія па палітычных матывах былі вымушаны з'ехаць з краіны і намагаюцца нейкім чынам усё ж такі пераканаць нямецкія ўлады пра тое, што прыпыненне ўсіх праграм гэта абсалютная бязглуздзіца і фактычна ставіць пад пагрозу жыцці людзей, ды в прынцыпе вось гэта агульначалавечай каштоўнасці. Што яшчэ цікава адзначыць, у нямецкім парламенце на дадзены момант ёсць вельмі шмат людзей, якія ў папярэднія гады прынялі такое патронства над палітычнымі уцекачамі. То бок у нямецкім урадзе папярэднія гады была такая практыка, што відныя палітычныя дзеячы і дзеячкі абіралі сабе нейкага палітычнага зняволенага ці зняволеную і адпаведна прадстаўлялі яго інтарэсы і намагаліся нейкім чынам намагаліся рабіць гэтую тэму бачнай у палітычным кантэксце. І вось цікава, што некаторыя людзі, якія былі патронамі беларускіх палітзняволеных,
галасавалі за прыпыненне выдачы гуманітарных візаў, што, канешне, досыць двудушна і паказвае насамрэч, як выглядае палітычны ландшафт і палітычны кантэкст на дадзены момант у Германіі. Ну, палітыка ёсць палітыка, як кажуць, але сапраўды ўсё ж такі зараз размова ідзе пра прыпыненне. Ёсць нейкія там, ну, как бы тлумачэнні, калі гэтае прыпыненне можа скончыцца, якім чынам, што будзе з гэтай працэдурай далей? Ну, у мяне ёсць такое прыпушчэнне, што гэта адбудзецца ўжо бліжэй да восені, таму што зараз у нас жнівень, час адпачынку, у Бундестагу таксама зараз летняя паўза, таму на дадзены момант ніякіх дыскусій, абмеркаванняў, адпаведна прыняцця рашэнняў адбывацца проста не можа. Таму я так падазраю, што вось калі Бундестаг вернецца з летняга адпачынку і пачнецца чарговае абмеркаванне гэтай тэмы, вось тады можна чакаць нейкіх рашэнняў, і я спадзяюся, што да гэтага часу мы сваёй адвакацыйнай працы даб'емся ўсё ж такі разумення таго, што для Беларусі гэта ні ў якім разе нельга прыпыняць, тому што для многіх людзей гэта адзіная магчымасць трапіць у бяспеку і пачаць сваё жыццё пасля, напрыклад, 5 гадоў у турме. І ўсё ж таки, Хрысціна, ёсць і беларускія аб'яднанні ў Нямецчыне, там дыаспаральныя, тая ж самая разам найбуйнейшая, как бы такая аб'яднанне беларусаў. Там можа быць ёсць нейкія асобныя палітыкі, ну, якія ўсё ж таки не проста апякуюцца палітвязнямі ці цікавяцца палітычнай сітуацыяй у Беларусі, але сапраўды ім гэта баліць і блізка. Ці можна нейкім чынам адвакаваць вот гэтую сітуацыю, як можна, ну, ўсё ж таки давесці наша беларускае бачанне да кіраўніцтва нямецкага? Трэба размаўляць з канкрэтнымі палітыкамі, трэба прапаноўваць сваю экспертызу падчас абмеркавання такіх пытанняў. І фактычна, як бы гэта дзіўна не гучала, але наўпроставыя персанальныя звароты да канкрэтных палітыкаў яны працуюць. Таму што калі чалавек сенсібілізаваны, калі ён разумее, што адбываецца, верагоднасць таго, што ён будзе галасаваць супраць, яна трошачку зніжаецца. Таму фактычна гэта перманентная камунікацыйная, інфармацыйная і адукацыйная праца, якую вось разам вядзе, якую Лібарэка вядзе. І будзем спадзявацца, што яна прынясе плён. Таму што тое, што людзі здольныя гэта зразумець, я веру. А ці змогуць яны пранесці гэтую ідэю праз актуальны палітычны кантэкст, гэта ўжо зусім іншае пытанне. Але я не ведаю па вялікаму рахунку, як яно зараз вот працуе, каб атрымаць гуманітарную візу, ну, калі гэта працаваў працэс. Але я ведаю, што увогуле как бы атрымаць нямецкую візу у нямецкай кансуляце даволі складаны такі працэс, тым больш, што вось у нас была Александра Мамаева, якая, ну, как бы так курыруе народныя амбасады, вось гэтае пытанне, і яна яшчэ нагадала, што, скажем так, пэўна, не толькі тыя, хто едзе ў Нямецчыну, атрымліваюць візы праз нямецкі кансулят. Гэта таксама Аўстрыі тычыцца, здаецца, той же самой Славеніі, то есть праз нямецкі кансулят все ідзе. І нават запіс на падачу можа расцягнуцца да год, а то можа і больш. Вот як працэс ввогуле адбываецца? Як ввогуле можна ці атрымаць візу, не атрымаць візу? Вот ці цікавіліся разам гэтым пытаннем? Ну, глядзі, каб атрымаць візу, трэба, ў прынцыпе, раздзяляць нацыянальныя візы, шэнгенскія візы і вось візы гуманітарныя, гэта ўсё ж такі розныя гісторыі. Тыя гісторыі пра 18 месяцаў чакання, пра немагчымасць запісацца і, ну, сапраўды, досыць вялікі час, які трэба вытраціць на тое, каб атрымаць візу, гэта тычыцца ў асноўным шэнгенскіх візаў. З нацыянальнымі візамі і справа ідзе трошку хутчэй, а гуманітарныя візы выдаваліся, ў прынцыпе, ва ўсіх кансулятах і амбасадах нямецкіх, па-за межамі Германіі, адпаведна. І, наколькі я ведаю, там працэс ішоў усё ж такі хутчэй, таму што у кансулятах людзі разумелі, наколькі тэрміновая гэтая справа, што там чакаць 18 месяцаў можа быць фатальным для чалавека, які падаецца. Таму ўсё ж такі з гуманітарнымі візамі, пакуль іх выдавалі, справы ішлі ўсё ж такі трошачку хутчэй. З шэнгенскімі візамі так, вялікі наплыў людзей, якія намагаюцца выехаць у госці на закупы ці проста падарожнічаць па Еўропе, і даволі маленькая колькасць супрацоўнікаў, якія гэтыя візы апрацоўваюць, вядзе да таго, што вялікая колькасць людзей чакае там пагоду і нават болей. Гэта, канешне, шкада, але вось канкрэтна на гэты пункт мы ўплываць не можам, таму што гэта звязана з колькасцю супрацоўнікаў, якія займаюцца візавымі пытаннямі. Хрысціна,
все одно гэтае пытанне будзе ўзнікаць, тым больш што вот толькі што прайшла канферэнцыя Новая Беларусь і расказвалі пра там стратэгію, планы і гэтак далей. Усё ж таки, наколькі рэальна, там скажем, беларускія дэмсілы, там пачынаючы з Ціханаўскай, якая можа там сустракацца з прадстаўнікамі улады Нямецчыны, я уже там не кажу там смерцам, не мерцам, ну прынамсі там з іншымі палітыкамі і чыноўнікамі, наколькі яны могуць дапамагчы і паўплываць на вырашэнне гэтага пытання. Я маю на увазе найперш вот з гуманітарнымі візамі. Ну, я перакананы ў тым, што Святлана Ціханаўская за апошнія 5 гадоў зрабіла даволі вялікую дыпламатычную і палітычную працу, і вялікая колькасць еўрапейскіх лідараў ведае, хто яна такая, што яна прадстаўляе і што дае меркаванне варта прыслухоўвацца. Таму я перакананы ў тым, што праца офісу на ўзроўні ўрадавым яна можа мець плён, бо калі пра гэта яна будзе размаўляць, то магчыма для яе прыслухаюцца. Але ўсё ж такі, тое, што кажа офіс, гэта такая кансультатыўная гісторыя, так? То бок урад нямецкі ўсё ж такі будзе прымаць рашэнне, зыходзячы з уласных інтарэсаў. І праз тое, што ўсё ж такі беларускія уцекачы гэта трошку іншыя гісторыі, трошку іншыя катэгорыі, чым уцекачы з таго ж Афганістана, ёсць верагоднасць, што для нас будуць зроблены нейкія выняткі, нейкія выняткі. Але на дадзены момант мы нічога не можам сказаць, бо мы ўсё ж такі не можам прадбачыць, што будзе праз месяц, праз два. На дадзены момант Бундестаг у адпачынку, на дадзены момант абмеркаванне гэтага пытання не вядзецца. І пакуль што выдача візаў не спынена, яна прыпынена. Магчыма, для нас усё ж такі праз пару месяцаў гэта будзе трошачку лягчэй, а для людзей, якія на дадзены момант былі роўна ў працэсе атрымання гэтых візаў, я б параіла звяртацца па прафесійную дапамогу. У тым же самым Лібарэка ёсць кансультатыўны орган, які можа дапамагчы ў складаных сітуацыях. Таму што, канешне, на дадзены момант самастойна з гэтай гісторыі выбрацца даволі складана. Але я ўпэўнена, што можна знайсці нейкія шляхі. Але по вялікаму рахунку, калі вот разглядаць само гэтае пытанне от самага пачатку, вот як мы з чаго пачалі, што міграцыйнае пытанне там Мерц і яго партыя вырашылі паказаць, што яны яго вырашаюць, асноўную праблему уяўляюць там, скажем, нейкія мігранты, тыя людзі, якія атрымліваюць гуманітарныя візы, як ты кажаш не адзін раз, з Афганістану там ці з іншых краін з таго рэгіёну, а беларусы попали, так сказать, под раздачу за кампанію. Памятаеш, пасля выбараў у Польшчы хтосьці, я не памятаю хто, але даволі вядомы у твіттерскіх абшарах чалавек запосціў штосьці кшталту: дэмакратыя гэта не тады, калі перамагае той, хто табе падабаецца, а калі перамагае той, пасля якога беларусам будзе горш. Вось калі я гляджу на тое, што зараз нямецкі ўрад прымае адпаведна да міграцыйнай палітыкі, у мяне увесь час таксама такое адчуванне. Таму што так мы фактычна патрапілі пад раздачу, таму што гэтае прыпыненне тычылася ўсіх мігрантаў, абсалютна ўсіх мігрантаў, якія з розных прычын намагаюцца трапіць, з розных гуманітарных падстаў намагаюцца трапіць у Германію. Ну вось так трапілася, што і мы апынуліся ў гэтым спісе. Але кажу ж, разам займаецца тым, каб на гэтую тэму размаўляць і намагацца прасунуць нашы інтарэсы, нагадаць пра тое, што ўсё ж такі ў нашым выпадку гэта пытанне часта жыцця і волі людзей, якія, калі яны не трапяць у бяспечную краіну, будуць увесь час у небяспецы. Слухай, ну вот все ж таки, вот давай с наших меркантыльных беларускіх інтарэсаў вот уявім з табой, што мы з табой рыхтуемся да паходу ў Бундестаг. Каб вот нейкаму там палітыку давесці нашу беларускую пазіцыю. Чаму вот гэты палітык павінен прыняць наш бок, чаму ён павінен адстойваць пазіцыю, што беларусам можна і трэба даваць гуманітарныя візы, а вот іншым там умоўным афганцам, уцекачам з Афганістана, пакуль трэба яшчэ гэта пытанне разглядаць, а беларусам ужо можна зрабіць выключэнне. Чаму? Ну, па-першае, я б не супрацьстаўляла групу беларусаў. Ну, я умоўна сказаў, хорошо, просто чаму для беларусаў трэба зрабіць выключэнне? Так, таму што тое, што адбылося ў Беларусі 5 гадоў таму, гэта фактычна была дэманстрацыя прыхільнасці да еўрапейскіх каштоўнасцяў, да каштоўнасцяў дэмакратычных, і адпаведна тое, што цяпер людзі, якія
дзейнічалі фактычна па сумленні і не рабілі нічога кепскага, апынаюцца ў небяспецы, гэта тое, што мусіць знайсці нейкі водгук у, мне здаецца, сэрцу любога еўрапейскага палітыка, таму што гэта выключна палітычна матываваныя пераследы, гэта былі пераследы людзей, якія выказваліся за тое, на чым базуецца Еўропа. І вось мне здаецца, нават на гэтай падставе ўжо можна пераканаць вялікую колькасць палітыкаў пра тое, што ўсё ж такі людзі, якія прадстаўляюць апазіцыйны бок прадэмакратычны, яны мусяць знайсці прытулак у Германіі. Да таго ж, ўсё ж такі вялікая колькасць людзей, якая зараз шукае гуманітарнага прытулку ў Еўропе, яны ўсё ж такі спадзяюцца аднаго дня вярнуцца ў Беларусь. То бок гэта не людзі, якія пераязджаюць назаўсёды і далі будуць нагружаць пенсійную сістэму Германіі, гэта людзі, якія просто вось на дадзены момант маюць патрэбу ў абароне. Але скажу шчыра, я вось гэтым бокам адвакацыі палітычным уразам не займаюся, для гэтага ёсць іншыя працоўныя групы, і магчыма з гэтымі людзьмі варта пагаварыць на тэму гэтую больш дакладна. Мне просто было цікава твоё бачанне. Вот ты ж такі культурніцкі дыпламат. Я, ведаеш, я прытрымліваюся думкі, што вось гэта гісторыя пра каштоўнасці, яна ўсё яшчэ можа спрацаваць. Нягледзячы на тое, што вельмі змянілася палітычная сітуацыя ў Германіі, ўсё ж такі ёсць усё яшчэ адэкватныя палітыкі, які можна тлумачыць штосьці з пазіцыі чалавечнасці, дэмакратычнасці, абароны правоў гэтак далей. А наколькі, я не ведаю, тут можа это будзе выглядаць неяк там, я не ведаю, расійскі там ці яшчэ што-небудзь, наколькі ўсё ж такі аргумент, што да, беларусы і немцы гэта розныя абсалютна народы, этнасы, але пра нейкую пэўную блізасць, што, ну, скажем, пэўная блізкасць культурніцкая, там яшчэ нейкая, там яна, ну, що бліжэй ўсё ж таки мы знаходзімся, чым немцы і умоўныя выхадцы з там дзе-нибудь з Азіі. Ну, па-першае, не такія мы ўжо і далёкія, таму што славянскія мовы з германскімі мовамі выходзяць з аднаго кораня не на пару, але як бы разам з балтыйскімі. Я тут спрабаваў як можна смягчыць вот углы свайго выказвання, што мы ўсё ж таки бліжэй да немцаў і больш культурніцкі і падыходзім там, што чым іншыя, што вот хаця бы з гэтай нагоды нам можна больш магчымасцяў даваць. Не, ну мне ўсё ж таки здаецца, што мы з немцамі насамрэч рэч не настолькі ўжо і далёкі этнас. Я пра гэта хацела сказаць, што у нас ёсць і нейкія падобнасці ў мове і ў культуры, і нават у базавых міфах, і тое, што славяне доўгі час былі на тэрыторыі сучаснай Германіі, і ўсё гэта памешана, і стагоддзі войнаў таксама досыць добра памяшалі ўсе этнасы, таму в прынцыпе не веру ў канцэпцыю моноэтнічнасці, пра тое, што ў нас з немцамі даволі шмат агульных генаў, пра гэта да, можна доўга размаўляць. Але вяртаючыся да твайго пытання, мне здаецца, палітыкі, якія прадстаўляюць больш такі дэмакратычны бок Бундестага, ніколі не будуць казаць гэта ўслых. Ёсць верагоднасць, што шмат хто пра гэта думае, пра тое, што гэта насельніцтва нерэлігійнае, пра тое, што гэта насельніцтва выхавана ўсё ж такі ў заходняй цывілізацыі і ў такой, ну, цывілізацыі, якая сфарміравалася хрысціянскімі поглядамі, але беларусы ўсё ж такі адны з самых нерэлігійных народаў у Еўропе, наколькі я ведаю. Вось, і пра тое, што яны высокаадукаваныя і гатовы інтэгравацца, то бок мне здаецца, усе гэтыя аргументы яны прысутнічаюць у галаве некаторых палітыкаў, але мне здаецца, услых гэта наўрад ці хтосьці будзе казаць. Але чыста гіпатэтычна вось такі не вельмі справядлівы аргумент можа таксама спрацаваць на нашу карысць. Ну так, вот Гэри Дэвідсон піша, што ўсё ж таки калі там, скажем, у Афганістане самі паміж сабой там вайну, ну, как бы пачалася ўнутраная вайна і непаразуменні, адны уцікаюць ад іншых, а ў Беларусі рэжым утрымлівае Расія под пагрозай военной силы. Тут беларусы не вінаватыя, таму уцякаюць. Ну, розныя аргументы, безумоўна, могуць быць, але у дадзеным выпадку я не здарма сказаў, што Хрысціна у нас, ну, такі культурніцкай дыпламатыяй займаецца. Таму што мне падабаецца канцэпцыя вашага фэсту Мінск энд Мінга, які ладзіцца на Мюнхеншчыне. І ад пачатку гэта задумвалася не як фэст для сваёй беларускай такой бурвалкі, а як што? Гэта задумвалася як
спосаб пагаварыць пра беларускую палітычную павестку, мовы, культуры. І каб размаўляць з рознымі групамі нямецкага насельніцтва, у тым ліку, на гэтую тэму, не выкарыстоўваючы класічныя інструменты, як дэманстрацыі, ці нейкія там паседжанні з палітыкамі і гэтак далей. Канферэнцыі, выступы з мегафонам, там і гэтак далей. Так, гэта таксама у нас усё было, канешне ж, і часткова таксама застаецца, але вось дзесьці пры канцы 21-го года мы пачалі заўважаць, што даволі складана працягваць размаўляць са сур'ёзным тварам на сур'ёзныя тэмы, таму што людзі стамляюцца. І нават людзі, якія прафесійна займаюцца палітыкай, усё роўна ў пэўны момант губляюць гэты фокус увагі на гэтай тэме. І такім чынам нам прыйшла ідэя стварыць фестываль, які будзе менавіта культурнымі сродкамі звяртаць увагу на праблему Беларусі. І ў 21-м годзе мы пачалі яго рыхтаваць, у 22-м годзе адпаведна адбыўся першы фестываль, і вось ужо ў кастрычніку гэтага года адбудзецца 4-ты. І, канешне, калі мы ў першым годзе арганізоўвалі гэты фестываль, мы спадзяваліся, што вось, адзін, максімум 2, а далей все будзе окей. І мы вернемся. Мы вернемся. І ўвогуле такі майстар-план, ён быў, і ён, в прынцыпе, напэўна, застаецца гэта зрабіць Мінск-Мінгу не толькі ў Мінге, у Мюнчыне, але і ў Менску, каб гэта быў фестываль на 2 краіны, на 2 гарады, з тэлемастамі, з запрошанымі музыкамі з розных краін і гэтак далей. Вось, але як бы вось ужо 5-й год мы гэтым займаемся, 4-ты фестываль будзе адбывацца, і становіцца зразумела, што ўсё ж такі не 1 і не 2 гады давядзецца арганізоўваць гэты фестываль, што ўся гэтая гісторыя, як і на фоне палітычнага актывізму, так і на фоне вось культурніцкага актывізму, культурнай дыпламатыі, гэта маратон, які будзе цягнуцца доўга. І, адпаведна, трэба і рыхтавацца да таго, што вось як бы гэты спрынт у 1-2 гады, ён усё ж такі не здаруся, што нам давядзецца доўга і упарта працаваць на тое, каб захоўваць пэўную традыцыю культурнага і палітычнага дыялогу паміж Беларусю і Германіяй. Беларусю дэмакратычнай і Германіяй. І Германіі дэмакратычнай. Будзем спадзявацца, да. Да, будзем спадзявацца, што ўсё ж такі вот гэты правы крэн не прывядзе у Еўропе ўвогуле. Хрысціна, ўсё ж такі ці атрымалася зацікавіць мясцовых жыхароў, немцаў беларускай павесткай культурніцкай, праз культурніцкія нейкія падачы, вот як тут правильно сфармуляваць? У кожным разе мы заўважаем, што вось наша суполка, вось людзі, якія займаюцца палітычным і культурным актывізмам у Германіі, сталі заўважнымі для нямецкага кантэксту. То бок, калі з'яўляецца пытанне па нейкай беларускай тэме, калі з'яўляецца нейкі праект палітычны ці культурна-палітычны, для якога патрэбныя нейкія эксперты, мадэратары ці выступоўцы, яны звяртаюцца да нас. То бок, у прынцыпе, атрымалася адбудаваць такую, я б сказала, экспертную суполку па тэме Беларусі і беларускай культуры, да якой звяртаюцца усялякія розныя дзяржаўныя і недзяржаўныя установы, калі размова ідзе пра Беларусь. Вось, напрыклад, летась у нас быў даволі вялікі праект з Bundeszentrale für politische Bildung, гэта дзяржаўная агенцыя па палітычнай адукацыі, і вось яны рабілі канцэрты і дыскусіі на тэму беларускай сітуацыі ў Берліне, Боні і Геры, і гэта было там праз увесь год працягнута. І вось такія праекты, які ўзнікаюць пасля фестывалю, яны якраз такі паказваюць тое, што вось гэтай хвалі, які фестываль запускае, яны знаходзяць свой водгук па ўсёй Германіі. І, адпаведна, праз тое, што нас цяпер ведаюць у дзяржаўным і недзяржаўным сектары, праз тое, што да нас звяртаюцца, і, адпаведна, наша прадэмакратычная думка, наша думка, якая заснаваная на глыбокім веданні беларускай культуры і гісторыі, яна знаходзіць водгук, і яна знаходзіць сцэну, каб быць выказанай. Гэта вялікае дасягненне, я лічу, нашага фестываля. Таму што вельмі важна не толькі, каб пра Беларусь размаўлялі, а вельмі важна, як і хто пра Беларусь размаўляе. Вельмі важна, каб людзі, якія выказваюцца, ўсё ж такі разумелі увесь кантэкст, а не толькі неяк па вярхах прабіжаліся і абагулялі Беларусь з нейкімі іншымі суседнімі краінамі, якія да Беларусі культурнага дачынення не маюць, а маюць толькі вось гэтыя імперска-узурпатарскія амбіцыі. Я так зразумеў, што вашу вот эту такую ідэю падачу падтрымалі і іншыя суполкі у іншых частках Германіі, не? Вот пачалі яны больш как бы шырока даваць свае падзеі, гледзячы на вас, арганізоўваць свае мерапрыемствы не толькі для сваіх, але і спрабуючы ўцягнуць мясцовых.
Мне здаецца, гэта ў прынцыпе была вялікая такая адметнасць разам ад самага пачатку, што нашы актывісткі і актывісты заўжды намагаліся інтэграваць свае мерапрыемствы ў агульны кантэкст таго месца, дзе яны знаходзяцца. У нас даволі вялікія суполкі ёсць у Брэмене, у Саксоніі, у Берліне, вядома, так, то бок у нас па ўсёй Германіі раскіданыя суполкі, там адбываюцца таксама нейкія мерапрыемствы і у прынцыпе рух адбываецца. Калі размаўляць менавіта пра вось фестываль, пра падзеі кшталту фестывалю, то ўсё ж такі Баварыя ў гэтым плане наперадзе, бо вось наш фестываль гэта, напэўна, найвялікшая культурная падзея, якая адбываецца ў Германіі. Калі я нават не памыляюся, ва ўсёй заходняй Еўропе, напэўна, такога памеру фестываля няма. Але я вельмі спадзяюся, што будзе, таму што мне здаецца, такіх фестываляў трэба, каб было больш, каб яны былі і ў Францыі, і ў Гішпаніі, і ў Партугаліі. Вось. Але на дадзены момант, я б сказала, што Мінск Мінга ў Германіі гэта найбуйнейшы культурны івент, які зарганізаваны беларускай суполкай і які зарыентаваны на беларускую тэматыку. І, напэўна, такі самы доўгатрывалы, таму што вось 5 год мы гэтым ужо займаемся, 4-й фестываль адбудзецца. І так, спыніцца у нас не атрымаецца, таму што, як я сказала, гэта ўсё ж такі маратон, і трэба будзе гэтым займацца надалей і надалей. Галоўнае, каб сіл хапала, але самае галоўнае, каб яшчэ і хапала фінансаванне. Наколькі я разумею, падтрымлівае гэтую вашу ініцыятыву, гэты ваш фестываль мясцовыя нямецкія баварскія улады, мюнхенскія улады. Наколькі, чаму ім гэта цікава і ці працягваецца падтрымка і на сёння? Вось, дарэчы, да твайго пытання пра тое, ці прыносіць штосьці, што Ціханаўская прыязджае да ўладу і размаўляе. Вось, мне здаецца, якраз такі ў 21-м годзе яна была ў гасцях у баварскай канцылярыі дзяржаўнай і якраз такі вялася размова пра тое, якім чынам падтрымаць палітычных зняволеных. І вось якраз такі тады баварская канцылярыя сказала, ну, палітычных зняволеных наўпрост мы падтрымліваць не можам, але калі што, мы можам зрабіць штосьці вось такое гібрыдныя. І вось такім чынам фактычна у нас з'явілася ідэя зарганізаваць фестываль і вось фактычна наш фестываль штуршком... Вам там хацелася нешта гібрыднае, іх есть у меня, да? Прыблізна так, да. Ну, то бок, як бы штуршком сапраўды тады для, вось менавіта першым штуршком для знаходжання фінансавання і арганізацыйных магчымасцяў для гэтага фестывалю, якраз такі тады быў сапраўды візіт Святланы Ціханаўскай. Вось, і ў 21-м годзе мы пачалі, у 22-м годзе мы зрабілі першы фестываль, і вядома, што розгалас быў неабыякі, і шмат хто вельмі пазітыўна адгукаўся пра гэты фестываль, і, канешне, суадносіны сродкаў, які дзяржаўная канцылярыя інвеставала ў тую колькасць івенту і якасць івенту, якая па выніку адбылася, яны, канешне, былі суразмерныя. І дзяржаўная канцылярыя з радасцю падтрымлівала нас і наступныя гады, таму што, канешне, гэты суадносіны выдатку і таго, што атрымоўваецца ў выніку, яна для іх была вельмі прыемная. Вот, сёлета мы таксама атрымалі ад іх фінансаванне, але, канечне, заўважаецца, што вельмі змяніўся вось гэты ландшафт фінансавання незалежных праектаў у Еўропе. Праз тое, што амерыканцы скасавалі вялікую колькасць грантавых праграм, а зараз адбываецца пераразмеркаванне бюджэту еўрапейскіх, таму што не толькі беларускія ініцыятывы змагаюцца за гэты бюджэт, але яшчэ украінскія, якія ў вялікай колькасці фінансаваліся амерыканцамі, цяпер мусяць таксама знаходзіць нейкія магчымасці прафінансавацца ў Еўропе. І вось бачна, што колькасці фінансавання, памеры фінансавання змяншаюцца і, канешне, канкурэнцыя набагата большая. Таму, так, сёлета у нас яшчэ атрымалася атрымаць фінансаванне ад дзяржаўнай канцылярыі, але мы, канешне, зразумелі, што трэба шукаць спосабы выходзіць на нейкае самафінансаванне. Таму што спадзявацца на нейкае грантаванне гэта адно, але ўсё ж такі, калі ёсць нейкая стабільная фінансавая падтрымка, гэта зусім іншае. І такім чынам мы сёлета вырашылі запусціць краўдфандынгавыя платформы, гэта Patreon і гэта Buy Me a Coffee, дзе ўсе людзі, якія лічаць наш фестываль патрэбным, дзе ўсе людзі, якія лічаць, што гэты фестываль павінны існаваць і надалей і ўсё ж такі быць незалежным ад вось гэтай вельмі мінлівай палітычнай сітуацыі, могуць нас падтрымаць на абсалютна розныя сумы.
вось Гэта я выбачаюся, што перабіваю. Мы тут далі спасылачку на Instagram фестываля. Там у апісанні гэтага Інстаграма ёсць усе гэтыя магчымасці, куды ісці, каб заданаціць. Так ёсць. Так што, калі ласка, у нас у апісанні гэтага стрыма ёсць спасылачка на Instagram фестываля Мінскі Мінга. Калі ласка, заходзьце, пацікаўцеся і фэстам, і яго канцэпцыяй, і там ёсць тады вось магчымасць праз Patreon і праз кубачак кавы зайсці і падтрымаць гэтую ідэю. І вось калі мы размаўляем пра Instagram, якраз такі вось я зараз на яго зайшла, сапраўды там ёсць усе спасылкі на Patreon і на Buy Me Coffee, і вось я бачу, што 3 хвіліны таму была апублікаваная праграма. І вось я буду вельмі радая пра яе зараз тут у эфіры Еўрарадыё распавесці, таму што гэта сапраўды фактычна сусветная прэм'ера. Так, ну давайте, ось так вот мы такі раяль у кустах знайшлі праграма, якая была апублікаваная 3 хвіліны таму. Так. Калі ласка. Ну, глядзіце, сёлета мы таксама будзем рабіць фестываль 3 дні. Гэта будзе першы тыдзень пасля Актоберфеста. Я думаю, усім зразумела чаму, таму што падчас Актоберфеста ўсё ж такі не час гэта для іншых фестываляў. Там нет как бы літаратурна-культурніцкіх імпрэзаў. Ну, культурніцкіх, ну, троху ў іншым накірунку. Так, і нават калі б сабе нават уявіць, што кагосьці зацікавіла б з'явіцца на гэтым фестывалі, мне здаецца, стану, які бы гэтыя людзі там з'явіліся, не задавальняў бы нас як арганізатарак. Таму ўсё ж такі мы вырашылі перакласці на тыдзень пасля і стартуем мы 10 кастрычніка і працягваем праз 11 і 12 кастрычніка. Адкрыццё сёлета будзе не канцэртнае і не тэатральнае, як гэта было ў папярэднія гады. Сёлета мы вырашылі распачаць фестываль сцэнічнымі чытаннямі з Альгердам Бахарэвічам. Выбар гэты не выпадковы, таму што Альгерд атрымаў вось зусім нядаўна Ляйпцыгскі прыз за еўрапейскае ўзаемапаразуменне. Здаецца, так гэта называецца. Гэта вельмі прэстыжныя ўзнагароды, для пісьменніка гэта сапраўды вельмі значны крок. Это ўсё яшчэ сабакі Еўропы яму падносяць вот гэтыя прызы, да? Ну вось як вывез, але мне здаецца, там не толькі сабакі Еўропы, там агулам ягоная творчасць мела ролю. І адпаведна мы запрасілі Альгерда, каб ён з намі паразмаўляў на розныя тэмы і паўдзельнічаў у чытаннях. І сцэнічныя чытанні называюцца таксама не проста так, таму што мы запрасілі актора Паўла Гарадніцкага, які якраз такі па-акторску зачытае пэўныя ўрыўкі з твораў Альгерда. Далей, пасля гэтага чытання у нас выступяць касары. Я думаю, касароў таксама нашы гледачы добра ведаюць. Гэта мужчынскі хор традыцыйных спеваў пад кіраўніцтвам Сяржука Доўгушава. Увогуле, Сяржук Доўгушаў для мяне апошнія 10 гадоў гэта такі мастадонт беларускай культуры, чалавек, які вельмі добра разумее менавіта традыцыйную культуру і вельмі з клопатам і разуменнем з ёю абыходзіцца. То бок для мяне дагэтуль вялікая драма, што гурта Вуры больш не існуе, але вось цяпер існуюць касары. Да, ёсць касары, ёсць іншыя яго праекты. Увогуле Сяржук Доўгушаў, як кажуць, і швец, і жнец. І на ліры, і грэц. І на ліры, і грэц, і танцэц, і ўсё, што хочаш. І вучыць сапраўдным спевам народным, і кніжкі піша і выдае, і ўсё, што заўгодна. Абсалютна, так. І таму я была вельмі шчасліва, што атрымалася завабіць да сябе касароў з Сяржукоў, таму што, мне здаецца, якраз такі для адкрыцця, для вось гэтай нямецкай публікі, якая да нас прыйдзе, гэта будзе таксама, ну, не шокам, але вялікім здзіўленнем пра то, як можа гучаць традыцыйны мужчынскі беларускі спеў. І пры канцы, так мовіць, на паці частку мы запрасілі беластоццаў. Вось тых самых беластоццаў, якія намагаліся трапіць на Еўрабачанне сёлета, якія спяваюць на гэтай беластоцкай мове, на гаворцы. Гэта Свада і Нічас. Яны да нас прыедуць з Польшчы і зладзяць, я вельмі што спадзяюся, актыўную вечарыначку, каб так годна завяршыць першы дзень. Другі дзень мы пачнем амаль што зранку. Там мюнхенская беларуская мастачка Ліза Багушэўская адчыніць сваю выставу, якая называецца «Шытак». Яна складаецца з лістоў ейнай маці, да ейнай маці, якая была палітычна зняволенай. І вось такім чынам мы якраз такі вернем тэму палітычных зняволеных у кантэкст нашага фестывалю. Пасля гэтага пачнецца праграма для дзетак.
не паверыш, Саражуком Доўгушавым. Хто б мог падумаць? Да. Таму што калі ўжо ўсё ж такі атрымалася завабіць Сергея да нас, то трэба скарыстацца Напоўніцу. Так. І ўвогуле у нашым фестывалі таксама важная частка у тым, што мы заўжды звяртаем увагу на дзяцей. У кожным годзе заўжды была дзіцячая праграма, таму што ўсё ж такі нават калі лічыць людзей, які ў 20-м годзе пераехалі, дзеці ўжо 5 гадоў у эміграцыі, зусім іншым моўнай і культурным асяроддзі, і вельмі важна якраз такі дзеткам нагадваць пра культурную ідэнтычнасць і пра ўласную культуру. Таму у нас у кожным годзе заўжды ёсць дзіцячая праграма. І сёлета я вельмі радая, што гэтую дзіцячую праграму возьме на сябе Сяржук Доўгушаў. Ну і паглядзім, што яны там зробяць, таму што абяцаецца і нейкія музычныя варкшопы, там гра на традыцыйных інструментах, і спевы, і танцы. Ну, пабачым. І паралельна да дзіцячай праграме ў іншым памяшканні будзе адбывацца біямедытацыя з Мілай Коткай і музыкам электрычным Маферам. Што там будзе канкрэтна адбывацца, я да канца таксама не уяўляю, але ўсё, што я бачыла, ўсё, што я даведалася пра гэту біямедытацыю, мусіць быць сапраўды вельмі цікава і вельмі унікальна, таму што фактычна на вялікім дыване будуць з жывых кветак будуць складацца пэўныя матывы, пэўныя ўзоры, якія вось сапраўды мусяць нас адаслаць вось да гэтых такіх глыбінных прыродных матываў нашага жыцця. Да, я вот параіў бы звярнуць увагу на гэтую імпрэзу, таму што Міла сапраўды вельмі такая незвычайная мастачка, назовем гэта так, таму што яна з кветак увогуле вот з нечага такога, што знайшла просто ў поле, у лузе, у лесе, яна робіць выдатныя карціны. Ну, апроч таго, ўсё ж такі Міла была супрацоўніца Еўрарады, што таксама мае сваё значэнне. Дарэчы, мне здаецца, у нас кожнага году ёсць хтосьці з Еўрарады ў праграме. У нас Руся была некалькі разоў, вось цяпер Міла. Ну, ты глядзі, ёсць нейкі канекшн. Ну, просто кузня, разумееш? Кавальня кадраў культурніцкіх. Абсалютна так. Ну, і калі мы размаўляем пра Мілу, то у Мілы таксама ёсць вельмі такі важны крытэр, што яна ведае розныя культуры. Яна глыбока беларуская мастачка, але пры гэтым вельмі інтэрнацыянальная. То бок у яе было садатыкненне з бразільскай культуры. І вось мне здаецца, якраз такі праз гэта вельмі цікава з ёй будзе папрацаваць, і я вельмі радую, што у нас атрымоўваецца прывесці яе ў Мюнхен. Так вось Afternoon Tea у нас будзе з чытальным клубам беларускім, тому што ў Мюнхене дзейнічае вялікі чытальны клуб беларускі, адпаведна іхнія паседжанні прымеркаваныя да фестываля таксама адбудзецца ў межах другога дня. І пад вечар выступіць гурт Куб. Гэта берлінскі гурт, у якім спявае наша беларуская спявачка Лера Дэле. І вось яны да нас прыедуць з Берліна, заграюць, а спецыяльнай госцю будзе мюнхенская брэсцкая спявачка Зоі, якая ў Мюнхене доўгі час выступала сольна, і вось цяпер выступіць у нас таксама як спецыяльная госця на гэтым канцэрце. Дарэчы, Лера Дэле сапраўды вельмі унікальная спявачка, яна народныя спевы праз вот нейкую такую незвыклую дзесьці джазавую такую апрацоўку падае. Дарэчы, Лера была госцей праграмы «Ідэя X» і вельмі цікава разважала пра беларускую нацыянальную ідэю. Ось маладая, вельмі таленавітая спявачка дзяўчына. Раім абавязкова наведаць. У яе сапраўды вельмі глыбокае разуменне музыкі, то бок яна сапраўды вельмі добра адукаваная і мастачка, якая вельмі тонка адчувае, і пры гэтым, канешне, вельмі унікальны голас. І сапраўды Куб, так, годнае заканчэнне другога дня. І дзень трэці мы пачнем з паказу фільма «Пад шэрым небам» і размовы з рэжысёркай Марай Тамковіч. Колішняй супрацоўніцай Еўрарады. Якое супадзенне, якое супадзенне. Так, і вельмі класна атрымалася, што вось калі я распавядала табе пра усялякія там кааперацыі і праекты, якія ў нас адбываюцца, вось у нас атрымалася кааперацыя ў гэтым годзе з Фільмштадт Мюнхен. Яны вырашылі, што гэты паказ фільма мы зробім разам, і яны адпаведна падлучаць свае арганізацыйныя і камунікацыйныя рэсурсы для таго, каб прамоўціць гэты паказ. І вось такого кшталту супрацы таксама, мне здаецца, вельмі добра ўплывае на тое, як вось беларускае жыццё развіваецца ў Мюнхене. Паралельна да паказа будзе дзіцячая праграма, гэтым разам гэта будзе мастацкая праграма для дзяцей. І
Удзень у нас будзе 2 літаратурныя чытанні. Першае будзе з Юліяй Тимофеевай і размова адпаведна з ёю, і другая будзе з Альгердам Бахарэвічам. Гэтыя 2 чытанні адбудзецца ў кнігарні Лемкуль. Гэта таксама нашы кааперацыйныя партнёры і сябры, якія вельмі ахвотна падтрымліваюць усе нашыя ідэі, калі мы штосьці хочам зладзіць у Мюнхене. Вось, напрыклад, калі Уладзімір Арлоў для нас прыязджаў, вось кнігарня Лемкуль з радасцю нас прымала і прапаноўвала усялякага кшталту дапамогу. Вось, таму на гэтым фестывалі Юля і Альгерд пачытаюць свае творы і паразмаўляюць з публікай у кнігарні Лемкуль. Вось. І што вельмі цікава, сёлета Сафія Кузьміч выступіць у нас з лекцыі. Гэта такая адукацыйная частка нашага фестываля, і мы будзем размаўляць пра памежжа, пра то, як дыктатура, міграцыя і дзікія жывёлы ў Белавежы ўжываюцца разам. Мне здаецца, гэта вельмі такая тэматычная сфера, пра якую рэдка разважаюць, пра то, як экасістэмы і як прырода адгукаецца на тое, што адбываецца ў палітычным полі. Вось я такія тэмы вельмі люблю, таму тое, што Сафія да нас прыедзе з такой тэмай, гэта прям вельмі прыемна. І Аліна Нагорная з варкшоп-квізам «Мова 404», таксама да нас завітае ў госці. Гэты івент будзе такі гібридны, Аліна будзе з намі онлайн, а людзі, якія прысутнічаюць у зале, адпаведна, будуць офлайн. І пры самым канцы трэцяга дня Павел Гарадніцкі выступіць са сваім монаспектаклем «Мужчыны плачуць» на вершы Мікіты Найдзёнава. Паўла таксама я ведаю вельмі даўно, і як актора вельмі люблю і паважаю, і вось тое, што у нас і ў першым дні з сцэнічнымі чытаннямі будзе, і далей яшчэ менавіта свой твор пакажа, гэта мяне вельмі радуе. І зусім пад вечар, калі мы ўжо зачынім фестываль і скажам усім дзякуй, да нас для самых адданых прыхільнікаў фэста выступіць Сергей Пукст. Гэта легенда беларускага авангарду, чалавек, які мае там колькі 5 розных сцэнічных амплуа, як мінімум, але ніколі ж не супрацоўнік Еўрарады. Не. Ну вось. Ох, яго мілаваў, да? Так, і вось Сергей прыедзе до нас і сыграе пры самым канцы фестываля свой канцэрт у сваім стандартным амплуа Сергея Пукста, то бок з песнямі, які ён спяваў у Пукс Бэнд. Вось, і такім чынам мы закрыем 3 інтэнсіўныя дні фестывалю, то бок, як ты бачыш, у нас ёсць усё: літаратура, тэатр, мастацтва, музыка. Так, кожны знойдзе штосьці для сябе. І вельмі будзе насычана, але пакуль што выглядае, што ўсё будзе працаваць роўна так, як мы запланавалі. Слухай, ну я ведаю, што самыя галоўныя рухавікі ўвогуле гэтага фэсту, хто і ім займаецца, гэта ты, Хрысціна Дарапей і Інна Валіцкая. Так. Вот вы дваём гэта ўсё цягнеце, сапраўды? Так. То бок ёсць 2 арганізатаркі, гэта Інна і я, і бліжэй да фестываля да нас падлучаецца невялічкая каманда валанцёрская, якая пераймае такія аперацыйныя задачы менавіта падчас фестывалю, як там падрыхтоўка нейкіх расходнікаў ці транспарт, ці, ведаеш, вось быць гэтым чалавекам, які сочыць за тым, каб у музыку ўсё было. Вось такого кшталту рэчы. Плюс у нас ёсць каманда SMM/дизайн, там у нас таксама ёсць 2 супрацоўніцы, якія з намі шчыльна працуюць і адпаведна рыхтуюць матэрыялы для прэзентацыі нас у знешнім свеце, але агулам вось менавіта арганізацыйная праца ляжыць вось на плечах 2 нас, і пакуль што мы даем рады. Але Інна, на жаль, сёння няма з намі ў гасцях, бо яна ў заслужаным адпачынку дзесьці на беразе нейкага возера, таму я сёння за нас дваіх тут распавядаю, а Інна няхай паадпачывае, бо гэты месяц быў вельмі інтэнсіўным. Ну так, мы планавалі, што Інна далучыцца да нас зумам, на жаль, сапраўды не атрымалася, але дзякуй Богу, што вы атрымалася адпачыць. На заканчэнне ўсё ж такі, як можна патрапіць у тым сэнсе платна, бесплатна, рэгістрацыя, от жадаючыя, якім чынам далучаюцца? Вельмі па-рознаму. Ёсць мерапрыемствы, на якія будуць прадавацца квіткі, ёсць мерапрыемствы, на якія будзе бясплатны ўваход, ёсць мерапрыемствы, на якія будзе бясплатны ўваход з папярэдняй рэгістрацыі. То бок, сачыце за нашым інстаграмам, падпісвайцесь, там будуць апісанні кожнага івэнта і, адпаведна, тлумачэнне таго, як туды патрапіць і гэтак далей. Ну і, вядома ж, кожны набыты квіток на фестываль падтрымлівае існаванне гэтай ініцыятывы, кожны купленая нам кава на Buy Me Coffee дапамагае нам запрашаць усё новых і новых мастакоў і мастачак у Мюнхене, і кожны данат на Патрыёне дапамагае нам усё ж такі на нашых плячах несці гэты фестываль далей. Так.
Ну вот я хотел все ж таки гэта не твоё не твой накірунак, але просто мне цікава твоё меркаванне і як беларускі і як чалавека, які зараз жыве ў Нямецчыне досыць працяглы час і якому гэтая сітуацыя не абыякавая. Вось акурат такі Вожык патрыёт пытаецца ці неяк думалі, як магчыма перадухіліць выпадкі, як да прыкладу Шанвізе, які атрымаў грамадзянства ў Нямецчыне. Вот я у цябе таксама хацеў гэта спытацца, твоё бачанне вось гэтай сітуацыі з гэтым. Вот наша Ніва пра яго пісала, гэта былы начальнік аператыўна-рэжымнай часткі калоніі нумар 2 Бабруйска Дмітрый Рудольф Шанвізе, які так добра працаваў на рэжым, прычым не просто там на заводзе там якім-небудзь, а у калоніі і атрымаў нездарма Рудольф мянушку. І вот зараз нармальна сабе пачуваецца ў Нямецчыне, атрымаў, я так разумею, легалізацыю, дакументы і ўсё, как бы, і што вот цяпер Белпол безумоўна кажа, што будзе там нейкім чынам дамагацца рэакцыі нямецкіх уладаў на ўсю гэтую сітуацыю. Але вот твоё бачанне як прадстаўніцы дыаспары беларускай у Нямецчыне. Ну, вядома ж, мне ўсё гэта здаецца вельмі несправядлівым, асабліва калі мне вядома пра там дзесяткі кейсаў людзей, якія сапраўды і выходзілі на дэманстрацыі і сядзелі, а пасля не могуць легалізавацца нармальныя вымушаныя там, ну, не ведаю, што яны вымушаны, ёсць вельмі шмат кейсаў, дзе людзі проста завіслі ў вакууме. А пры гэтым вось такія непрыемныя асабістасці атрымоўваюць легалізацыю, жывуць сваё найлепшае жыццё ў Германіі, але ўсё ж такі Германія гэта правая краіна, якая абапіраецца на пэўныя законныя правілы, і калі чалавек выконвае пэўныя крытэрыі, то як бы адпаведна яму адмовіць в прынцыпе ты не могуць. І як бы гэта і плюс і мінус, таму што як бы з плюсаў, што як бы калі сістэма працуе, то яна працуе, але з мінусу, што яна працуе вось для такіх людзей, як вышэй названая асоба. Мне здаецца, што мы як дыаспара, калі нам вядома пра такія выпадкі, можам, конечно, рабіцца гучнымі, нагадваць пра тое, што гэта людзі, якія насамрэч прадстаўляюць, напрыклад, пагрозу нямецкай бяспецы ці нямецкай дзяржаўнасці, і звяртаць на гэта ўвагу. Але як сістэмна гэта як сістэмна будаваць такім выпадкам перашкоду, мне не зразумела, таму што ўсё ж такі ў дыаспары не мае рэсурсу манітараваць увесь час усіх, хто падае заявы на там грамадзянства ці від на жыхарства. Адпаведна, толькі вось такіх крытычных і гучных кейсаў мы можам штосьці рабіць. Але сістэмнага адказу ў мяне, на жаль, няма. Дякую вялікі. Ну што ж, было тут яшчэ пытанне, каб просьба, каб спытаў тебе, каб ты пракаментавала сітуацыю з Каржом. Ну не ведаю, ці варта гэта рабіць, ці ёсць тебе што сказаць. Мне здаецца, так шмат людзей, так шмат усяго сказалі пра гэты канцэрт, што маё каштоўнае меркаванне можна пакінуць пры сабе. У любым выпадку я удзячны Хрысціне і за яе бачанне і аналіз як сітуацыі сацыяльна-палітычнай з тымі ж самымі гумвізамі і ўвогуле беларускай дыаспары ў Нямецчыне, што можна, як можна рабіць і як трэба рабіць, каб пра сябе нагадваць і свае правы адстойваць. І як адзін з прыкладаў вось гэта нагадвання пра сябе, гэта прыклад такой добрай культурніцкай дыпламатыі, фэст, які ладзіцца у Мюнхене, на Мюнхеншчыне, як любяць казаць беларусы, это мінскі Мінга. Мінга это Мюнхен. На баварскім дыялекце. Так, вось такая назва. Так што, калі ласка, сачыце за рэкламай, калі ёсць магчымасць, можаце і падтрымаць, і самае галоўнае наведаць гэты фэст і яго імпрэзы. Можна прыехаць загадзя, пайсці на апошнія дні Актоберфест, а пасля ўжо культурніцка працягнуць свой візіт на Мюнхеншчыну. Пры ўкраснай кампенсацыі, я бы так сказала, што па выніку выйдзеце ў 0. На Актоберфесце адно, на Мінскім Мінга іншае, і па выніку ідэальна. Ідэальна. Дзякуй вялікі. Хрысціна Дарапей была у нас у эфіры. Я нагадаю, Хрысціна прадстаўляе координаторка фестывалю Мінскін Мігда у Мюнхене і таксама сяброўка пашыранай рады беларускага аб'яднання ў Германіі разам. Дзякуй вялікі яшчэ раз. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.